У любой аўтарытарнай краіне спецслужбы гэта адна з галоўных апораў рэжыму, а іх кіраўнікі адны з самых уплывовых людзей ва ўрадзе. Не стала выключэннем і Беларусь. Амаль адразу пасля прыходу Лукашэнкі да ўлады камітэт дзяржаўнай бяспекі таксама стаў працаваць на захаванне яго рэжыму і супраць яго апанентаў. За гэты час КДБ кіравалі зусім розныя людзі, з рознымі поглядамі, рознымі біяграфіямі і рознымі падыходамі да працы. Пасля сыходу са спецслужбаў лёс іх склаўся таксама абсалютна па-рознаму. А хто яны былі і што з імі стала пасля КДБ, мы зараз вам і раскажам. Пачнем ад самага пачатку. У першыя гады незалежнасці беларускім КДБ кіраваў Эдуард Шыркоўскі. Ён узначальваў тое ж ведамства яшчэ ў БССР і пасля проста захаваў сваю пасаду. Генерал-палкоўнік Шыркоўскі пратрымаўся ў сваім крэсле да студзеня 1994 года. Менавіта тады Верховны Савет Беларусі адправіў яго ў адстаўку. Прычынай стаў, можна сказаць, скандал. У Беларусі на той момант нелегальна знаходзіліся двое кіраўнікоў літоўскай камуністычнай партыі, якіх на радзіме абвінавачвалі ў спробе дзяржаўнага перавароту ў 91 годзе. Беларускія сілавікі арыштавалі гэтую парачку і выдалі Літве. У выніку беларускі парламент расцаніў гэта як парушэнне закона. Вінаватымі палічылі кіраўніка КДБ Шыркоўскага і міністра ўнутраных спраў Уладзіміра Ягорава. Абодва засталіся без працы. Шыркоўскі выйшаў на пенсію і далей праводзіў сваё жыццё па-за палітыкай. У 2002 годзе ён ціха памёр у Маскве, дзе яго і пахавалі. Наступны кіраўнік грознага ведамства пратрымаўся ўсяго 5 месяцаў. Гаворка пра Геннадзя Лавіцкага, які ўзначаліў КДБ ў лютым 94 года. Але ўжо ў ліпені таго ж 94-га Лавіцкі раптоўна падаў у адстаўку. Прычына была простай. Сілавік быў чалавекам Кебіча, які прайграў прэзідэнцкія выбары Лукашэнку. Праўда, затым Лавіцкі і Лукашенка знайшлі агульную мову, і ў 95-м былога шэфа КДБ зрабілі паслом Беларусі ў Ізраілі. На гэтай пасадзе Лавіцкі правёў амаль 9 гадоў. У верасні 2003 года яго адклікалі ў Мінск праз дыпламатычны крызіс паміж дзвюма краінамі, а праз некалькі месяцаў яго канчаткова адхілілі ад пасады амбасадара ў Тэль-Авіве. На той час яму было 62 гады. Памёр Лавіцкі ў 2014 годзе пасля цяжкай хваробы. Яму быў 71 год. Пасля прыходу Лукашэнкі да ўлады і адстаўкі Лавіцкага кіраўніком КДБ стаў Уладзімір Ягораў. Так, той самы, якога Верховны Савет год таму зняў з пасады міністра ўнутраных спраў. Як пасля згадваў сам Ягораў, Лукашенка асабіста прапанаваў яму ўзначаліць камітэт дзяржаўнай бяспекі. Калі ён пагадзіўся, то тыя ж людзі ў Верховным Савеце, якія нядаўна знялі Ягорава з пасады міністра, без пытанняў прызначылі яго ж старшынём КДБ. Ягораў быў адметны яшчэ вось чым. Ён быў прабеларускім чалавекам. У сям'і гаварыў не па-руску, а народнай мове, а ў яго хаце вісела пагоня на ўсю сцяну. Падчас прэзідэнцкіх выбараў 94 года Ягораў увогуле быў даверанай асобаю Станіслава Шушкевіча. Пазней былы дэпутат Верховнага Савета Сергей Навумчык згадваў, што Ягораў не прымаў рэпрэсіўных мераў і быў схільны да кампрамісаў, а праца ў КДБ яму не надта падабалася. Можа, праз гэта Ягораў таксама доўга не пратрымаўся на пасадзе начальніка. Праз 1,5 года ён сам падаў у адстаўку, бо пайшоў у дэпутаты Верховнага Савета. Але ў 96 годзе Лукашенка змяніў канстытуцыю і атрымаў неабмежаваныя паўнамоцтвы. Адразу распусціў парламент, а новы фактычна сфарміраваў толькі з тых людзей, хто быў згодны з яго курсам. В избранном недавно белорусском парламенте нет ни одного оппозиционера. Сярод іх аказаўся і Уладзімір Ягораў, які аж да 2000 года старшыняваў там у камісіі па нацыянальнай бяспецы. Пасля была пенсія, некалькі аперацый на сэрцы і смерць у 16 годзе пасля інсульту. Пераемнікам Ягорава ў КДБ стаў Уладзімір Мацкевіч. Ён кіраваў камітэтам гарачыя 5 гадоў з 95 па 2000. Гэта быў час станаўлення дыктатарскага рэжыму Лукашэнкі, на які прыпадалі і масавыя пратэсты супраць інтэграцыі Беларусі з Расіяй і выкраданні палітыкаў. Возглавлявший оппозиционный союз офицеров Юрий Захаренко стал первым в списке бесследно исчезнувших белорусских политиков. Захаренко пропал 7 мая 1999 года. С тех пор о нем ничего не известно. 4 месяца спустя, 16 сентября 1999, был похищен один из лидеров оппозиции Виктор Гончар и его друг, бизнесмен Анатолий Красовский. Среди тех, кого до сих пор не смогли найти, и наш коллега, оператор ОРТ Дмитрий Завадский. Его похитили 7 июля 2000 года в Минском аэропорту.
этих людей, о которых вы говорите, мы, к сожалению, не нашли. Апошняе і стала прычынай звальнення Мацкевіча. Ён разам з генпракурорам Олегам Бажэлкам прыходзіў да Лукашэнкі з прапановай арыштаваць дзяржсакратара Рады бяспекі Віктара Шэймана, які стварыў эскадроны смерці, што выкрадалі і забівалі людзей. Выніку не было. Тады Мацкевіч санкцыянаваў затрыманне кіраўніка спецназа Дмітрыя Паўлічэнкі, зноў жа па справе зніклых людзей. Гаворка, як вы разумееце, у першую чаргу пра знікненне апанентаў Лукашэнкі, Захаранкі, Ганчара і Красоўскага, але і не толькі. Паўлічэнку таксама падазравалі ў датычнасці да забойства прарасійскага шавініста Самойлава, а таксама ў ліквідацыі злодзеяў у законе. Пасля загада Мацкевіча ў лістападзе 2000 года Паўлічэнку арыштавалі, але адразу ж адпусцілі на волю. Загад яго вызваліць даў асабіста Лукашенка. Ён жа адразу зняў Мацкевіча з пасады кіраўніка КДБ і адправіў яго паслом у Югаславію. На дыпламатычнай службе Мацкевіч правёў 8 гадоў, пасля чаго з'ехаў у Расію, дзе працаваў дарадцам у кампаніі «Савкамфлот», якая спецыялізуецца на дастаўцы нафтапрадуктаў па моры. У 15-м годзе Мацкевіч вярнуўся ў Беларусь, дзе таксама заняў пасаду дарадцы, цяпер ужо ў кампаніі «Газпромнафта». З 2000 года і па 2004 КДБ узначальваў Леонід Ерын. Ён кіраваў ведамствам, калі ў Беларусі праходзілі аж 3 электаральныя кампаніі, якія суправаджаліся масавымі пратэстамі. У 2001 годзе адбыліся прэзідэнцкія выбары, а ў 4-м разам з выбарамі ў палату прадстаўнікоў праводзіўся ініцыянаваны Лукашэнкам 3-й рэферэндум. Па яго выніках была змененая канстытуцыйная норма, якая абмяжоўвала прэзідэнцкія паўнамоцтвы 2 тэрмінамі. Лукашенка атрымаў магчымасць балатавацца на пасаду прэзідэнта колькі заўгодна разоў. Ерын быў першым на той час кіраўніком беларускага КДБ, які вінаваціў замежныя сілы ў правакацыях падчас выбараў, а падрыхтоўку незалежных назіральнікаў перад выбарамі ён называў падрыхтоўкай шпіёнаў. Акрамя таго, Ерын заяўляў, што КДБ павінна ўзмацніць кантроль за інтэрнэтам і ініцыяваў закон, які б даваў спецслужбам максімальна шырокія паўнамоцтвы. Час ад часу Леонід Ерын дазваляў сабе несанкцыянаваныя Лукашэнкам публічныя вольнасці. Адна з іх і паставіла кропку на яго кар'еры. Гэта вядомая гісторыя з 2004 года, калі беларусы пратэставалі супраць лукашэнкаўскага рэферэндума. Тады Ерын выйшаў да людзей і нават запрасіў кіраўніка маладога фронту Паўла Севярынца і журналістаў паразмаўляць у свой службовы кабінет. Там, праўда, нічога асаблівага не прагучала, акрамя адной фразы. Адказваючы на пытанне пра зніклых палітыкаў, Ерын нібыта сказаў, цытата: «Прыйдзе час і ўсё даведаюцца». Гэта і стала яго ракавой памылкай. Ужо на наступны дзень Лукашенка асабістым распараджэннем адправіў Ерына ў адпачынак, а праз месяц зняў з пасады кіраўніка КДБ. Пасля адстаўкі Ерын перабраўся ў Расію, дзе нечакана зрабіў добрую кар'еру на чыгунцы. Яго ўзялі дарадцам генеральнага дырэктара расійскай чыгункі па транспартнай бяспецы, а ў 8-м годзе Ерын стаў кіраўніком расійскай часткі сумеснага арганізацыйнага камітэта расійскай і індыйскай чыгунак. У 19-м годзе 67-гадовы былы кіраўнік беларускага КДБ уваходзіў упраўленне фонду «Транспартная бяспека» і ўзначальваў упраўленне па абароне персанальных даных расійскай чыгункі. Наступны кіраўнік камітэта дзяржбяспекі Сцяпан Сухаренка. Гэта чалавек, які прыдумаў сумнавядомы мем пра дохлых пацукоў у мінскім вадаправодзе, але пра ўсё па чарзе. Сухаренка быў намеснікам Ерына, і пасля звальнення начальніка яго і паставілі старшынём КДБ у студзені 2005 года. Праз год чакаліся прэзідэнцкія выбары, і рыхтавацца да іх новы шэф КДБ пачаў адразу. Падрыхтоўка ўключала і дзікія байкі пра нязгодных з Лукашэнкам людзей. Спачатку Сухаренка расказваў, што апазіцыя нібыта стварыла ў беларускіх лясах лагеры, дзе рыхтуе дыверсантаў, баевікоў і плануе тэракты. Але сапраўдным мемам сталі яго словы, што апаненты Лукашэнкі планавалі атруціць вадаправод у Мінску пры дапамозе дохлых пацукоў. Далей, як вядома, былі сфальсіфікаваныя выбары 6-го года, пратэсты на плошчы, намётавы лагер там жа і яго разгон, а таксама пасадка кандыдата ў прэзідэнта Александра Казуліна на 5 з паловай гадоў. Праз год, у 2007-м, Сухаренку знялі з пасады. На нейкі час ён знік і нават хадзілі чуткі пра яго арышт, але пазней спецслужбіста прызначылі паслом у Арменіі, дзе ён працаваў да 15-го года. Пасля Сухаренка нядоўга прабыў начальнікам управлення бяспекі і абароны інфармацыі Банка развіцця, але ў 18-м годзе звольніўся.
Сёння КДБшніку з багатай фантазіяй 66 гадоў, і чым канкрэтна ён займаецца невядома. Але дакладна можна сказаць, што спадар Сухаренка не бедствуе, бо, па-першае, мае добрую пенсію, усё ж скончыў службу ў званні генерал-лейтенанта, а па-другое, як і многія лукашэнкаўцы, Сухаренка паспеў атрымаць надзел у элітным раёне Дразды і пабудаваць там катэдж. Пазней ён перапісаў яго на дачку. Яшчэ ў 18 годзе гэты дом адшукалі журналісты, і аказалася, што Сухаренка здаваў яго ў арэнду за $3,500 у месяц. На той момант гэта ў 8 разоў перавышала сярэдні беларускі заробак. Пасля каларытнага Сухарэнкі КДБ узначаліў Юрый Жадобін. І хоць на пасадзе ён правёў усяго год, але таксама паспеў напладзіць мемаў. Танкіст Жадобін да прызначэння ў КДБ узначальваў службу аховы Лукашэнкі. У чэкісцкае ведамства яго адправілі, каб навесці парадак. У выніку Жадобін патрабаваў ад падначаленых, каб на службу яны прыходзілі ў форме, шыхтаваў іх на плацу і зачытваў загады. А таксама Жадобін быў аўтарам славутай фразы пра дэструктыўныя элементы. Вось знакамітая цытата. У так званую супольнасць дэструктыўных элементаў уваходзіць усяго 1767 асобаў. Мы іх усіх ведаем паіменна. Іх не робіцца ні больш, ні менш. Канец цытаты. Мем ад Жадобіна апазіцыя настолькі ўпадабала, што нават выпусціла значкі з надпісам 1 з 1767. Але ўжо ў 8-м годзе Жадобіна адправілі кіраваць Радай бяспекі замест Віктара Шэймана, які трапіў у апалу пасля тэракту каля стэлы ў Мінску. Дзяржсакратаром у Радзе бяспекі Жадобін прабыў больш за год. Пасля ён 5 гадоў правёў на пасадзе міністра абароны і выйшаў на пенсію. Цяпер разам з сям'ёй Жадобін жыве ў Мінску. Пераемнікам Жадобіна стаў Вадзім Зайцаў. На 4,5 года яго старшынавання ў ведамстве прыпалі спачатку лібералізацыя, а пасля прэзідэнцкія выбары, якія скончыліся брутальным разгонам плошчы 2010 і арыштам кандыдатаў у прэзідэнты. Па словах аднаго з іх, Андрэя Саннікава, генерал Зайцаў яго дапытваў асабіста. Пры гэтым, расказваў Саннікаў, старшыня КДБ запалохаў, што расправіцца з ім, яго жонкай і малалетнім сынам. Увогуле, за час кіраўніцтва КДБ Зайцавым перыядычна ўзнікалі скандалы, звязаныя з супрацьстаяннем яго ведамства з рознымі іншымі сілавымі службамі. Зайцава называлі ланцуговым сабакам рэжыму, характарызавалі яго як жорсткага і хітрага службоўцу. Таксама казалі пра яго сяброўства са старэйшым сынам Лукашэнкі Віктарам. На час працы Зайцава прыйшоўся і тэракт у мінскім метро 2011 года, але ж прычынай яго звальнення стала іншае надзвычайнае здарэнне. У 2012 годзе здзейсніў самагубства падпалкоўнік беларускага КДБ Александр Казак. Зайцава абвінавацілі ў тым, што яго кіраванне прывяло да нездаровай маральна-псіхалагічнай абстаноўкі ў асобных падраздзяленнях КДБ і знялі з пасады кіраўніка. Але ўжо на наступны год генерал-лейтенант Зайцаў знайшоў іншую хлебную працу. Ён стаў гендырэктарам найбуйнейшага ў Мінску прыватнага кабельнага аператара Космас ТБ. Замяніў Зайцава Валерый Вакульчык, рэкардсмен па працягласці на пасадзе старшыні. Ён кіраваў КДБ аж 8 гадоў, з 12 па 20 год. На гэты час прыпала вызваленне палітвязняў, якія трапілі за краты пасля плошчы 10 года, чарговая лібералізацыя, якая пачалася пасля інтэрвенцыі Расіі ва ўкраіну і акупацыі Крыму, а таксама масавыя пратэсты супраць дэкрэту аб дармаедстве. У 20-м годзе пачалася пандэмія з небывалым валанцёрскім рухам і прадвыбарчая кампанія з атрыманнямі. І, нарэшце, масавыя пратэсты супраць фальсіфікацыі вынікаў выбараў і гвалту сілавікоў, падчас якіх і адбылася адстаўка Вакульчыка. Яго знялі ў самы разгар народных хваляванняў 3 верасня 2020 года. Прычым Лукашенка ў інтэрв'ю расійскім журналістам заявіў, што зняў Вакульчыка праз затрыманне ў Беларусі 33 вагнераўцаў. Калі вы памятаеце, то па афіцыйнай версіі наміты нібыта ехалі праз Беларусь у нейкую трэцюю краіну і спыніліся ў санаторыі Беларусачка пад Мінскам. Там іх пакруцілі беларускія сілавікі. Скончылася, праўда, ўсё трагікамічна. Спачатку Лукашенка і яго сілавікі нагняталі, што вагнераўцы планавалі беспарадкі ў Мінску падчас выбараў. І ўлады і прапаганда пераконвалі, што затрыманыя гэта толькі частка. Маўляў, яшчэ амаль 200 баевікоў хаваюцца недзе ў лясах. Але калі выбары прайшлі і ўспыхнулі сапраўдныя народныя пратэсты, то Лукашенка зразумеў, што спадзявацца можна толькі на Расію, а для гэтага трэба
улагодзіць сітуацыю з вагнераўцамі. Ужо 14 жніўня затрыманых хутенька адправілі ў Расію, а Лукашенко сказаў, што даў загад старэйшаму сыну Віктору выбачыцца перад гэтымі людзьмі. Вось так, цягам паловы месяца Расія з донара нестабільнасці ў Беларусі стала зноў галоўным саюзнікам. Пра 2 сотні баевікоў у лясах папросту больш ніхто ніколі не згадваў. А цяпер дык і ўвогуле вагнераўцы сталі жаданымі гасцямі Лукашэнкі і інструктарамі яго вайскоўцаў. Але ў 20-м годзе ахвярамі гэтых схемаў з вагнераўцамі сталі высокапастаўленыя беларускія сілавікі. Лукашенко зняў з пасады дзяржсакратара Рады бяспекі Андрэя Раўкова і адправіў таго паслом у Азербайджан. У яго яшчэ цёплае крэсла і пасадзілі Вакульчыка, праўда, зусім на кароткі тэрмін. Ужо праз месяц яго перавялі на пасаду інспектара Лукашэнкі па Брэскай вобласці. Там Валерый Вакульчык працуе і цяпер. А з 20-го года і па сёння КДБ узначальвае Іван Церцель, адзін з галоўных арганізатараў масавых рэпрэсій. Яго гісторыя яшчэ не скончылася. Што ж, значыць, пачакаем і працягваем назіраць.